свет захапляюць зярняткі культуры, нашай зямлі, то даўно не сакрэт. Янка Купала, як спадчынны гонар, у творах сваіх захаваў той прадмет. Кожнай жанчыне ў кутках Беларусі вельмі хацелася статнай быць, вочкам надаць асаблівае ззянне, адзеннем прыгожым узрост змаладзіць. Вось і насілі убор адмысловы з часу вяселля вакол галавы, з тонкай і белай кужэльнай тканіны, буднімі днямі і ў святы царквы. Наміткі гэтыя з вышыўкай дзіўнай трэба было надзяваць у святло, каб дабрабыт быў заўжды ў гаспадарцы, згода і ў мір напаўнялі жыццё.